Надійныя адносіны могуць пачацца з адной іскры, з няспыннай упэўненасці адно ў адным. Яны праходзяць праверку на трываласць у самых розных жыццёвых іспытах. Ёсць адносіны, што даюцца нам лёсам. Іншыя мы абіраем самі. Нашы ўспаміны яднаюцца ў адну гісторыю. Наша захапленне лучыць нас у адно цэлае. Гэтая сувязь немагчымая без важных слоў. Тэлефануйце блізкім у межах сеткі ад 99 рублёў за хвіліну. Велком. Ствараем надзейныя сувязі.